Что такое ат-таухид? Адзінабожжа. Слово «таухид» у ісламській термінології означає приписувати Аллаху адзінність, лічити його адзіним у його сутності і атрибутах, і адмаўляць наявність у його товаришів. Усявишній Аллах адзіны або адзін, ва ўсіх выпадках няма йому падобных і няма в яго таварышаў. Таухид, адзінабожжа, гэта навука аб адным Аллаху, которому няма падобных. Чалавек, які не апісвае Аллаха гэтымі тэрмінамі ці не апісвае яго як аднаго, у якога няма таварыша, не з'яўляецца паслядоўнікам адзінабожжы. Сказаў Всевышні Аллах: «Скажи, Ён Аллах адзіны, Аллах самадастатковы, Ён не спарадзіў і не быў народжаны, і няма нікога роўнага яму». І таксама Ён сказаў: «Не паверылі тыя, якія кажуць, Аллах з'яўляецца трэцім у тройцы. Няма божества акрамя адзінага Бога. Калі яны не адракуцца ад таго, што кажуць, то нявернікаў з іх ліку закрануць балючыя пакуты». Пад словам «таухід» ува ўсіх гэтых тэкстах маецца на ўвазе прызнанне, сведчанне, што няма Бога апроч Аллаха і што Мухаммад – пасланец Аллаха. Гэта сведчанне з'яўляецца сутнасцю ісламскай рэлігіі, з якой накіраваў Аллах свайго прарока Мухаммада, хай дабраславіць яго Аллах і вітае. Чалавек, які перакананы, што ёсць іншы тварца, акрамя Аллаха, або што ёсць іншы ўладар гэтага сусвету, які кіруе ім і прадвызначае яго лёс, ці які можа прынесці шкоду або карасць без дазволу Аллаха, тым самым адмаўляе гэты від таухіда і з'яўляецца нявернікам. Таксама таухід, несумненна, з'яўляецца першым слупам ісламу, які адкрывае дзверы да наступных яго частак. Адмова прызнання адзінасці Аллаху Всевышняму, абагаўленне і пакланенне камусьці іншаму апроч яго з'яўляецца найвялікшым грахом, які згодна з ісламскімі тэкстамі не даруецца Аллахам, чаму доказам служаць словы Аллаха. Сапраўды, Аллах не даруе, калі да яго далучаюць таварышаў, але даруе ўсе астатнія ці менш цяжкія грахі, каму пажадае. Хто ж далучае паплечнікаў да Аллаха, той выдумляе вялікі грэх. На адзінасць Бога паказваюць усе знакі ў нябёсах і зямлі. І ўсе правдзівыя прарокі Усявышняга Аллаха, хай будзе над імі мір, заклікалі да пакланення і абагаўлення толькі аднаго Бога, а таксама ганілі любое праяўленне шырку, шматбожжы. І вывучаючы гісторыю боскага адкрыцця, мы зможам убачыць, што сведчанне адзінасці Бога заўсёды была першай запаведдзю. Таксама таухід згаджаецца з чалавечым розумам і не супярэчыць яму так, як чыніць гэта шматбожжа ці трынітарная дактрына некаторых сучасных людзей пісання, а адкажуць на заклік муахідаў, адзінабожнікаў, толькі тыя, хто паверыў і скарыўся Всевышняму, непадзельнаму і ўсемагутняму Аллаху.